27. Цымбаліста Марыя. Пятрусь Брок. «Дарогай салдат». Дарогай вайсковай, пуцінай цяжкою, прыйшоў ён да хаты скрозь полымя бою. Заныла ад болю салдацкае сэрца, не выпала доля з каханай сустрэцца. Ні звонкага саду, ні светлай хаціны, ні доўгачаканай бялявай дзяўчыны, а толькі вятры прымчаліся з плачам, на вуснах пакінуўшы попел гарачы. Пакляўся наш воін тады прад заранкай, што прыйдзе да хаты ён разам з каханкай. З той хвілі і днямі, і ночкаю цёмнай шукаў ён дзяўчыну за Бугам і Нёмнам, ішоў ён наперад са сцягам чырвоным. Брылі паланянкі з прыгнёту палону і ў дні дажджавыя, і ў ночы завеі. Пытаў ён пакутніц, таіўшы надзею: ма бачылі Настачку з вёскі Падлесся, што шчокі як ружы, што вочы як месяц? Пакутніцы ціха шапталі з журбою: Ніводнай не знойдзеш такое. І шчыра казалі яму на дарогу: Спяшайся, наш браце, гаруе іх многа. І сёння мы бачым, як мужнай хадою наш воін праходзіць завіслай ракою. У месцы праклятым панурай хаты ён мусіць адпомсціць ім грозна, заўзята, за гора краіны, за вочы дзяўчыны. Адзіная сёння ў салдата размова. Ён грукае ў сцены Берліна сурова і верыць: нядарма свяціла заранка. Ён вызваліць хутка сваю паланянку.